Дыялог старшыні брэсцкага аблвыканкама Анатоля Ліса з жыхарамі в обласці з дапамогай прамой тэлефоннай лініі праходзіць рэгулярна. Тэматыка зваротаў самая розная. На гэты раз больш за ўсё пытанняў было па рабоце камунальнай гаспадаркі – 14. На другім месцы жыллёвае пытанне. Такіх званкоў было 5. Шмат зваротаў таксама было па добраўпарадкаванні тэрыторый. Дачніца Ніна Катоўская з Брэста цікавілася, ці можна да іх дачнага кааператыву «Дынама» пракласці пешаходную стежку. Нужна пешеходная дорожка. И нам, куда мы не обращаемся, нам говорят, не положено, потому что мы изымаем сельскохозяйственные земли. Но дачи нам дали на сельскохозяйственной земле, а дорожку не предусмотрели. И чтобы попасть нам на дачу, надо нам пройти 6 километров. Изучим этот вопрос, как там планировалось первоначально, и, значит, по проекту, оно же все должно было быть. Вас же не могли, значит, вам выделить участок, чтобы вы вертолетом туда добирались. У ходзе прамой тэлефоннай лініі Анатолій звярнуў увагу на неабходнасць актывізацыі тлумачальнай работы жыхарамі рэгіёна, як па правах, так і па абавязках. На яго думку, мясцовай уладзе неабходна больш уважліва падыходзіць да вырашэння праблем людзей, арганізоўваць больш шырокае і эфектыўнае інфармаванне па паляпшэнні жыццядзейнасці насельніцтва. Тады і частка пытанняў адпадзе сама сабой. Усе прагучаўшыя пытанні ўзяты на кантроль спецыялістамі розных аддзелаў аблвыканкама.